Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Як звычайна, наш стрым са студыі можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Пісьменніца Анастасія Зеленкова, вядомая як аўтарка кнігі гісторыі беларускага сексу у ложку з беларусам, падрыхтавала да друку сваю новую кнігу. Увага! Зараз паспрабуем здагадацца, ці тая кніга на тую тэму, пра якую вы падумалі, будзе хутка выдадзеная Анастасіяй Зеленковай. Анастасія Зеленкова – сённяшні госць нашай студыі. Анастасія, вось прывітанне, па-першае. І, па-другое, я там паўжартам, не паўжартам, шмат ад каго чуў, што такая кніга, так вось Анастасія хайпанула, як кажуць, на гэтай тэме эротыкі, і чакалі, ну от зараз будзе працяг эратычнай тэмы, што-небудзь кшталту ў ложку з беларускай ці яшчэ што-небудзь такое. Я так разумею, што вот чаканні гэтых людзей будуць такія неапраўданыя. Ну, відаць, так, менавіта гэтых людзей, якія чакалі, але з іншага боку беларусы. Ну, вы яшчэ на другі том не напрацавалі, а я адна за вас не магу. Таму кніжка зараз зусім іншая, зусім пра іншая. Гэта кніга вельмі сур'ёзная і вельмі важная для мяне. І больш за тое, я пачала працаваць над ёй якраз у працэсе працы і адначасова над той кнігай. І могу вам сказаць, што ў прынцыпе гэта вось кніга, мы не сказалі, да, гэта дзённікі афіцэра НКВД. Гэта кніга, ну, для мяне вельмі важная. Больш за тое, я скажу, што кнігі пра секс і кнігі пра НКВД, яны пішуцца аднолькава. Ты сядзіш і пішаш, і спіна баліць аднолькава, і кругі пад вачыма аднолькавы. Таму і там была вялізная даследчыцкая праца, і тут вялізная даследчыцкая праца. Больш за тое, да таго, як выйшла кніга «У ложку з беларусам», у мяне была кніга з серыі «100 выдатных дзеячаў беларускай культуры» пра Леаніда Маракова, пра даследчыка сталінскіх рэпрэсій. Таму я не магу сказаць, што вось тэма рэпрэсій для мяне зусім інша, зусім незнаёмыя. Але, відаць, вось, я раскажу, якім чынам трапілі да мяне гэтыя дзённікі. Да, вось, давайте вось з гэтага і пачнем. Па-першае, вот вы бачыце, у нас на стале ляжаць менавіта гэтыя дзённікі супрацоўніка НКУС Йосіфа Ячэні, на падставе якіх Анастасія і напісала сваю новую кнігу «Дзённікі афіцэра супрацоўніка НКУС». І якім чынам, от як да вас патрапілі гэтыя дзённікі? Адкуль вы іх узялі? Насамрэч, мне гэтыя дзённікі перадаў унук вось гэтага чалавека. Прычым трапілі яны да мяне, ну, дастаткова нечакана, бо так здарылася, што, ну, я журналіст «Салідарнасці», я пішу тэксты, і неяк мне вось у соцсетках напісаў Уладзімір Ячэня, вось унук, і падзякаваў мне за адзін з маіх тэкстаў. Ён, дарэчы, быў пра Сашу Коржыча. Ну, ён сказаў, што даўно сочыць вось за тым, што я пішу, і сказаў, што ў яго ёсць такія вось дзённікі, што ягоны дзядуля служыў у ГПУ, і перадаў яму дзённікі, і в прынцыпе ён вось, ну, шукае чалавека, які б мог гэтыя дзённікі неяк прадставіць, можа крыху апрацаваць. І я вам шчыра скажу, што я не асабліва вось паверыла, да? Ну, гэта было дзіўна нават падумаць, што такія дзённікі могуць існаваць, так? Ну так, дарэчы, вот чаму менавіта вам узнікла бы думка? Я так разумею, калі б там нейкі гісторык, даследчык друкаваў тэксты, там свае вывучаў, скажам, там перыяд сталінскіх рэпрэсій, там курапаты на эту тэму пісаў, а то тэма, да, сур'ёзная, пра смерць салдата Коржыча, і вот раптам
Я так разумею, что я не ведал вас по вашей книге про Маракова, да, прикладу. Не, ведал. Ведал, да? Як высветлился, ведал, як высветлился, он сочил за моей творчестью, за тем, что я пишу, и нават настолько важливо, что нават мои псевдонимы раскрывал, каже, а это не вы пишете под таким прозвищем? Я кажу, и так я. И он каже, что вельми стиль, ну, мне подобается, и хотелось бы, пусть, как ну, знайсці такога чалавека, але я кажу, што ў першае, ну, такое падазрэнне, недавер нейкі быў да гэтага, бо, па-першае, якая якасць таго, што напісана, да? Ну, это таксама якім почыркам, якім, ну, дзённікі старыя, ці, у прынцыпе, ці праўда тое, што чалавек піша, можа гэта нейкая там фантазія, ці ўвогуле нейкая, як кажуць, фальшыўка, так? Але ж мы вырашылі сустрэцца, мы сустрэліся, ён расказаў крыху пра сябе, перадаў вось мне гэтыя дзённікі, я пачала чытаць, я зразумела, што гэта, канешне, ну, гэта бомба, так. А давайте крыху пра галоўнага героя, аўтара гэтых дзённікаў, супрацоўніка НКУС Іосіфа Ячэню. Хто ён такі? Адкуль ён узяўся, як кажуць, у вядомай песні? Дзе ён нарадзіўся? Чаму тут, вот, у Беларусі, як ён апынуўся? Ну, ён у Беларусі і нарадзіўся. Гэта беларус, ён нарадзіўся ў вёсцы Заполле Быцінскай, Быцінскага району. Справа ў тым, што ён нарадзіўся ў 1900 годзе. І ягоны лёс ўвогуле, ну, фантастычны, бо ён хлопчыкам трапіў у царскую армію, калі збег з дому, трапіў у царскую армію, быў у арт-дывізіёне там барона Опмана, вось ён піша пра гэта. Потым зноў нейкія падзеі, ён паспеў бываць і ў чырвонай арміі. І далей вось ён расказвае, як апынуўся у Яраслаўлі, як сустрэў рэвалюцыю. Ну, фактычна, ён вось апісвае гэтыя падзеі пра тое, як адбывалася, калі ён вось спачатку там працуючы там у Яраслаўлі швейцарам у вучэльні, там за 3 месяцы скапіў там 500 рублёў, а потым настала рэвалюцыя і амаль беднота просто наступіла жахліва, і ён гэта апісвае, прычым ён ніколі камуністаў не любіў. Для яго гэта якраз была такая, ну, балючае такое пытанне, ён нават не быў партыйны ўжо потым. Пасля таго, як ён перабраўся з Яраслаўля, ён шмат яшчэ дзе па свеце, там і ў Сібіры быў, а потым прыехаў у Мінск і паступіў на службу ў міліцыю. Яго навучылі, калі яшчэ быў ён у царскай арміі, яго навучылі прыгожа пісаць, складаць дакументы, і гэта дазволіла яму, ну, знімаючы па сутнасці ніякай адукацыі, бо, ну, там 3 класы школы там пры царкве. Вось. І яму дазволілі працаваць, ну, больш-менш такіх прыстойных пасадах. Яго ўзялі ў міліцыю. Потым зноў такая цікавая гісторыя, там ён расказвае, як працаваў у міліцыі, а потым яго адтуль звольнілі і прапанавалі яму працу рэзідэнта. І ён нават праходзіў там 6 месяцаў навучання, паслалі яго, там ён павінен быў агентурныя там нейкія сеткі там правяраць, замяняць агентаў непрацаздольных на больш працаздольных. Вось, адлоўліваць там розных, ён пра гэта ўсё піша. А пасля яму прапанавалі сапраўды пасаду ў НКВД. Гэта быў 30-ы год. Гэта яшчэ не тыя самыя страшныя, там 37-ы. І ён піша вось менавіта пра сваю службу там, што рабілася, як рабілася, якім чынам кліпаліся справы, пра сваіх саслужыўцаў, якія, калі там просто вось вырашылі выслужыцца, ягоныя саслужыўцы там прыдумалі нейкую паўстанніцкую арганізацыю берлога, і з 82 малаграмотных сялян скліпалі вось гэтую паўстанніцкую арганізацыю і ўсіх выслалі.
Ну, вось такім чынам, зато атрымалі пагоны там. Пра гэта ён все піша. Дарэчы, я вось недавно зусім скончыў чытаць кнігу «Севярынец» про гасініца «Бельгія», і там у самым канцы гэтай кнігі, вот дзесьці пачатак 30-х гадоў, ёсць такі момант, калі кіраўнік нашага беларускага НКУС, і яму прыходзіць штодня нейкія такія разнарадка, колькі павінна быць людзей расстраляна, колькі там арыштавана, колькі там дапытана і гэтак далей. Тут вот што-небудзь такога ёсць пацверджанне, так што так сапраўды было вот ад самаго афіцэра НКУС. Ну, насамрэч, тыя гады, пра якія ідзе размова, гэта ён працаваў там 30-35, пасля быў звольнены. Пра тое, што нейкія разнарадкі паступалі, не, такога ён не піша. Вось. Але піша, якім чынам, як цяжка было, у прынцыпе, знайсці вось справядлівасць, таму што то часам здараліся, ну, розныя сітуацыі, калі, напрыклад, там збівалі старшынь там калгасаў, да? І у прынцыпе чалавек, ну, канешне, забойца вінаваты, але прычыны гэтых забойств былі дастаткова, ну, ён там, напрыклад, выслаў бацьку там вось забойцы на север, да, прызнаў яго там падкулачнікам там і выслаў. І адпаведна праблемы былі ў сям'і. Яны, ну, крацей, ён піша пра тое, што ён хацеў бы неяк, ну вось, падмурак нейкі чалавечы вось пад гэта ўсё, але закон быў такі, што ён вымушаны быў, як кажуць, да. І цікавы вось момант, што ён нават не быў беспартыйным, і з гэтага таксама на яго коса крыху глядзелі ягоныя вось супрацоўнікі, бо ён там аднолькава адносіўся да партыйных і да беспартыйных, і в прынцыпе сам пра сябе ён піша, што не ўжываў такіх метадаў і стараўся там, ну, быць слаба верыцца, канешне. Гэта ягоная праўда, мы насамрэч даказаць ці абвергнуць гэта мы не можам, вось. Тым не менш, от пазначаецца ў цябе ў анатацыі да кнігі, што рэпрэсаваны супрацоўнік НКУС. У якім году ён быў рэпрэсаваны? Яго ўзялі 37-м, вось якраз калі пачаліся вось гэтыя, ну, чысткі, калі замежныя, да, этнічныя, там, калі палякаў, там, немцаў, усіх, хто пражываў вось на тэрыторыі, а ў яго жонка была полька. Вось, і яго ўзялі як польскага шпіёна, да, як, і ён правёў гады ў амерыканцы, амаль год ў амерыканцы, і ён расказвае вось менавіта, што з сябе ўяўляе гэтая турма, якім чынам яго катавалі, што там адбывалася. Ну, і сапраўды гэта вельмі такі жахлівыя моманты. Тут страшна было чытаць? Ці там ўсё ж такі такое не ўсё апісана? Ну, не, там апісана, і як на кол садзілі, і як там цвікі там, і як збівалі, і пра канвеер, гэта ўсё напісана. Я, ведаеце, просто я знаёмая з гэтай тэмай, і, канешне, для мяне вось такіх рэальна адкрыццяў, што вось не было, але гэта цікавае хаця б тым, што мы бачым, ну, наколькі, што чалавек адчувае. Вось гэта яго здзіўляла нават не тое, што немагчыма даказаць сваю вось гэтую невіноўнасць, а тым, што менавіта вось гэтая вся сістэма, наколькі вырастіла садыстаў, людзей, якія вось адчуваюць задавальненне ад таго, што яны катуюць іншых. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадо. Я нагадаю, што ў нас у гасцях пісьменніца, даследчыца, культуролаг Анастасія Зеленкова. Мы расказваем пра яе новую кнігу пра перыяд сталінскіх рэпрэсій. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Еврорадио. Новини – наша справа. Вітаю, коротко про основные подеи на гэты час. У Бабруйску затриманы подозреваны ў забойстве, якое было здзейснена ажно 15 гадоў таму. У пачатку 2004-га, калі знік 51-гадовы мужчына, праз 2 гады крымінальную справу распачалі ўжо па артыкуле забойства. Следства мела інфармацыю, што 24-гадовы сын сужыцелькі знікла неўзабаве паехаў у Расію. Яго сталі падазраваць, і калі ў пачатку траўня сёлета мужчына прыехаў у Беларусь, затрымалі. І на допыце ён распавёў, што ў студзені 2004-га меў канфлікт з сужыцелем маці, якога ён забіў, раздзяліў цела на часткі, вывез на машыне ў лес, спаліў, а останкі закапаў. Словы пацвердзіліся, останкі знойдзеныя, прызначаныя экспертызы, падазраваны пад вартаю. З'явіўся топ-200 самых паспяховых і ўплывовых бізнэсоўцаў Беларусі, і ён застаўся амаль што нязменным з мінулага году. Гэтак ачольвае яго, як і летась, асноўны ўладальнік кампаніі «Санта Брэмар» і «Савушкаў Прадукт» 48-гадовы Аляксандр Машэнскі. У першай тройцы таксама 58-гадовы Аркадзь Добкін, прэзідэнт і старшыня савета дырэктараў «ЭПАМ Сістэм», ён таксама быў другім у 2018-м, і 42-гадовы Віктар Кіслы, гендырэктар «Wargaming Group». Телеканал «Евроньюз» падрыхтаваў чарговы іміджавы ролік пра Беларусь, гэтым разам прысвечаны Кастрычніцкай вуліцы, якая за 5 гадоў прайшла шлях ад прамысловай зоны да культурнага цэнтра. Папярэдні ролік быў прысвечаны ўсім слаўным месцам беларускай сталіцы. Ён быў 30-секундны. Святлана Адзінец, служба інфармацыі «Еврорадыё». Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы вяртаемся разам з Анастасіяй Зелянковай да абмеркавання яе новай кнігі «Дзённік афіцэра НКУС». Гэта дзённікі, вось вы бачыце іх на стале, у нас рэальныя дзённікі, якія пісаў былы супрацоўнік НКУС Йосіф Ячэня. Анастасія, у мяне, калі я вот, в прынцыпе, чытаў, якія былі рэпрэсіі ў тыя гады, асабліва вот 37-39 гады, і глядзеў лёс людзей, якія трапілі, асабліва калі каго абвінавачвалі ў працы на польскую выявітку, там прызнавалі там шпіёнам, а не толькі ворагам народу, то заўсёды гэта ўсё заканчвалася расстрэлам. Тут чалавек, хоць быў абвінавачаваны ў працы на польскую выведку, застаўся жывы, хоць і быў рэпрэсаваны, сядзеў год у амерыканцы. Цябе гэта не здзівіла? Ёсць гэтаму тлумачэнне, таму што ён сядзеў, пакуль ішло следства. І ён як супрацоўнік НКВД, ён разумеў выдатна, што дастаткова прызнацца, і тады расстрэл. Ён гэта піша. І ніякія там катаванні, ну, ведаючы гэта, ён проста піша, што нічога не сказаў, і пра тое, як яго вось катавалі, як ён трымаўся, ён піша, і разумеючы, што адно толькі слова, і ўсё, і будзе, і трапіць туды, куды траплялі іншыя. Вось, таму, ну і плюс потым прыйшло некаторае зацішша, вось калі у 38-м, і вось пад гэту, як кажуць, лавачку, да, яго вызвалілі, таму што нават не саслалі ў Сібір. Яго нікуды не саслалі, бо ён не прызнаўся і сказаў, што не, нічога не было, і ў прынцыпе вось з такім як проста, ну, сацыяльна апасны элемент, і яго і выслалі. Дарэчы, наколькі вот я разумею, ўсё ж такі гэта перыяд, калі ён працаваў у сістэме НКУС і потым, гэта перыяд, ну я не ведаю, як гэта правільна сфармуляваць, з'яўленне курапатаў у нас. Вот ён нічога ніякім чынам не ўзгадвае гэтую тэму. Пра курапаты не, пра курапаты ён не ўзгадвае, але ён ўзгадвае пра людзей, з якімі яму давялося сядзець, вось пра і больш за тое, я пастаралася ўсіх тых
каго ён узгадвае, ну, заняцца даследаваннем і, у прынцыпе, знайсці гэтых людзей. І дарэчы, вот, да, мне цікава, калі ты ўсё ж такі пачытала гэта, да, бачна, што рукапісы старыя, што пісаў чалавек у, ну, там дзесьці вот у тыя гады, але наколькі можна верыць таму, што там напісана? Вот нейкім чынам была такая праверка. Ну, у гэтым, у прынцыпе, і заключалася мая асноўная праца, таму што ён піша досыць добра, і я там выключна там стыль ягоных дзённікаў, я прывожу амаль вось цалкам тое, што ён піша пра сваё жыццё. Таму мая праца заключалася ў тым, каб пацвердзіць факты, пра якія ён піша. Калі ён піша, што там, напрыклад, ваявалі там на той тэрыторыі, вось адбываліся, я гляджу, што было сапраўды ў гэтым годзе на той тэрыторыі. Калі ён піша, што вось маім начальнікам там быў Кафман, я гляджу, дзе вось той самы Кафман, дзе ці ў гэты час ён там служыў, ці сапраўды гэта адпавядае рэчаіснасці. Калі ён піша, што я сядзеў там, вось ён згадвае матэматыка Дыдырка, я гляджу, так, сапраўды, я пра яго ёсць, што менавіта вось у гэтыя гады ён быў арыштаваны, вось і расстраляны. Ён там прызнаў, што быў да яго, дарэчы, адзіночку вось кінулі дваіх чалавек, і яны вось на наступны дзень забралі на катаванні, і той Дыдырка прызнаў, што ён нямецкі шпіён, вось, не вытрымаўшы катаванняў. Ён гэта ўсё піша, і я кажу, што для мяне вельмі важна было пацвердзіць па магчымасці, тым больш, што тыя самыя спісы супрацоўнікаў, ну, вось у нас КДБ вельмі любіць ўсё хаваць, да? Але гэтыя спісы знайсці магчыма, таму што, ну, іх кідалі па ўсёй краіне гэтых супрацоўнікаў. І калі там у той жа Украіне спісы адкрытыя, то няма ніякай праблемы знайсці, ну, амаль няма ніякай праблемы знайсці нешта пра гэтага чалавека. Тым не менш, наколькі я разумею, ўсё ж такі твая праца была як даследчыка ўжо ў дадзеным выпадку, была і ну, паспрабаваць праз нейкія архівы, ну і перш за ўсё архіў КДБ неяк патрапіць і праверыць это ўсё. Але наколькі я ведаю, архіў КДБ да гэтага часу застаецца, ну, фактычна самым закрытым архівам у краіне. Ну, так, ён застаецца закрытым, і ён не спешаецца расчыняць свае дзверы, але я туды патрапіла, патрапіць туды можна. Ну, скажем так, што патрапіць туды можа быць і можна, але наколькі магчыма неабходныя дакументы ўзяць і паглядзець. Ну, вось з гэтым якраз ёсць праблема, і вельмі шмат, вельмі доўга. Ну, вось мы рабілі гэтыя даведкі, каб спачатку нам трэба было даказаць радство вось гэтага ўнука з чалавекам, вось як, на справу якога мне патрэбна было. Потым у дадзеным выпадку табе дапамагло і ўратавала то, што быў зацікаўлены ў гэтай жа справе і ўнук, ну, то есть блізкі, так, сваяк чалавек. Гэта можа зрабіць менавіта сваяк, калі пацвердзіць сваё радство. Ну, скажам так, гэта таксама дастаткова складаны вось такі этап, таму што, ну, не вельмі, скажам так, гэтымі ўсімі даведкамі замарочваліся ў тыя часы, калі там равеснік века, 1900 год, трэба ж там і дату смерці, нараджэння, там дату нараджэння сына, ад сына ўнука, карацей, плюс вайна і ўсё гэта таксама. Але мы, ну, мы знайшлі гэтыя дакументы. Я ведаю, што зараз многія дапамагаюць, здаецца, БХД дапамагае вось менавіта зрабіць гэтыя даведкі, каб патрапіць. Далей мы зрабілі даверанасць генеральную вось унук на мяне. І я трапіла ў архіў. Канешне, вось адчуванне, ну, вы разумееце, для журналіста, для даследчыка, вау, архів. Ты ж уявляеш, што там это шмат стаіць дакументаў, дзе там вось лёсы просто, там такія сакрэты і тайны, хаця, ну, ў маім выпадку гэта там не асаблівая такая ўжо тайна пра гэтага чалавека магла быць. Вось, але не, ніхто вас вось туды, дзе ўсе гэтыя дакументы, ніхто вас туды не павядзе. У маім выпадку вось не ведаю, думаю, што і ўсіх астатніх таксама, кабінет за прахадной, такі ёсць там пакойчык невялікіх памераў,
у якім вось толькі стол, стул, сінія сцены, на вокнах нават ні фіранак там, ні кветачак няма, а з прыгожага толькі вось вялізны партрэт Лукашэнкі, вось перад табой проста, вось ты сядзіш, перад табой вісіць ён. Туды мне прынеслі гэтую справу яго ногю і, скажам так, і паведамілі, ну, в прынцыпе, я пра гэта і дагэтуль ведала, што можна даведацца толькі пра тое, што тычыцца менавіта гэтага чалавека, а тое, што тычыцца трэцяй асобы, якой-небудзь іншай асобы, даведацца немагчыма. Адпаведна, можна прачытаць ягоную біяграфію, калі ён піша. Першыя лісты пратакола, дзе фактычна следчы паўтарае вось, ну, пытанні з біяграфіі, а калі вы туды прыйшлі, а чаму вы адтуль звольніліся там. А весь астатні, як ён вёў сябе на дапросе, пра што яго пыталіся там і іншае, ўсё зачынена такой непразрачнай тэчкай. Далей яны перагортваюць гэтую тэчку, і далей ужо вырак, куды, чаго, да чаго яго вось это. Ну і там яшчэ нейкія дакументы. Але, ну, па-першае, для мяне гэта было важна па многіх прычынах. Я даведалася, што ся біяграфія, пра якую ён піша, цалкам адпавядае таму, што вось ёсць у ягоных дакументах. Што чалавек гэты існуе, што гэта не нейкі там прыдуманы персанаж, гэта ёсць. Больш за тое, дзесьці там нават на гэтых дакументах прозвішчы следчых, там вось і начальніках аддзелаў, такой паперкай заклеены, каб не было бачна, хто там вёў яго справу, хто там падпісваў нейкія дакументы. Але яны таксама вось заклеілі яшчэ пра і родзічаў, пра якіх ён казаў, што я там маю брата, там жонкі, там далей ягонае прозвішча заклеена. Для мяне гэта, ну, вось падалося дзіўным, чаму? Таму што, ну, вось там пра сястру не заклеілі, пра гэтага не заклеілі, а вось пра гэтага брата жонкі заклеілі. І ў выніку мне, я стала капаць далей, і высветлілася, што ў яго там у канцы напісана, што яго абвінялі ў тым, што ён там меў брата-тэрарыста. І вось менавіта пра гэтага брата-тэрарыста я знайшла ўжо потым, шукаючы па розных вось дакументах, таму што, ну, яго было такое імя Карл Карлавіч Зыеўскі. В прынцыпе, я знайшла і па архівах там і Алтайскага краю, там кніга памяці, што ён быў сасланы. І вось я выцягнула менавіта з таго, што вось у КДБ заклеілі вось гэтае прозвішча, я выцягнула лёс вось яшчэ аднаго чалавека. Таму, ну, вось нешта ўсё ж такі знайсці можна, хаця, канешне, сэнсу хаваць вось гэта ўсё я не бачу ніякага. Ну вось мы прайшліся па страшных часах, там пачатак 30-х гадоў, калі ён быў супрацоўнікам НКУСа, апісывае, якімі метадамі працавалі і здабывалі нібыта інфармацыю гэбісты тагачасныя, потым вот рэпрэсаваны, яго лёс амерыканка і гэтак далей. Вайна. От наколькі я ведаю з тваіх слоў, ён, ну, там, апусцім пэўныя моманты, патрапіў у партызанскі атрад тут на тэрыторыі Беларусі. Можа быць, хоць тут нешта гераічнае было, ўсё тое, пра што нам расказваюць на 9 траўня і пра што нам пішуць у падручніках па гісторыі, якія вывучаюць у школах. Героі, якія тут баранілі, якое тут ратавалі беларускае насельніцтва ад нацысцкага ворага. Як тут у дадзенай сітуацыі? Ну, вось у яго сапраўды ягоная вось менавіта ваенная частка ягонага жыцця таксама даволі дзіўная, таму што ён не ад пачатку трапіў у партызанскі атрад, ён спачатку
хаваўся ад усіх, бо атрымліваецца, што ён вораг быў і для сваіх, і для немцаў. Там для немцаў ён быў былы супрацоўнік, рэзідэнт, і а для і яны іх зразумела вынішчалі, а для сваіх ён быў вораг, ну, вораг народу, да, это неблаганадзейны элемент, і па яго прыходзілі, нават каб, ну, але ён у гэты час вось адсутнічаў. І ён з'ехаў на тэрыторыю, дзе спачатку, дзе яго проста не ведалі, ну, не ведалі, што ён быў супрацоўнікам, і там спачатку ён працаваў бухгалтарам вось пры ну, нямецкім рэжыме. А пасля, калі там пайшлі чуткі, што ён з'яўляецца вось супрацоўнікам былым, то ён вымушаны быў хавацца менавіта ў партызанскім атрадзе. І І так, ён вось па шчырасці піша пра тое, што адбывалася. Адбывалася там зусім не тое, што нам расказваюць. Вось пра адбывалася марадзёрства, п'янства, разврат. Ён гэта і піша, што камандзіры вельмі хутка абзавіліся там жонамі палявымі. Вось, што вымушаны былі альбо марадзёрствоваць у насельніцтва, там адбіраючы там прадукты, там хтось хадзіў прасіў, хтось і так, і пра нейкія ён увогуле не згадвае ніводнага вось эпізода, калі б яны там, ну, ваявалі. Хаця я вось паглядзела, ён піша пра атрад, што там вось так дзейнічала група там Савецкая Беларусія, вось і там і камандзіры былі, і нават там я знайшла дакументы, што там вось яны пісалі пра тое, што мы там зрабілі тое, там тое. Вось. Аднак ён пра гэта не піша і не пацверджана гэта сведкам. На жаль, трэба нам завяршыць таму. Анастасія, я ведаю, што зараз ты праз краўдфандынг збіраеш грошы на выданне гэтай кнігі. Калі хтосьці зацікавіўся і хоча падтрымаць выданне, адразу кажу, што можна зайсці на платформу Ulibuy, знайсці па ключавых словах дзённікі афіцэра НКВД і пералічыць такім чынам адразу, как бы, такім чынам замовіць сабе кнігу і падтрымаць Анастасію. І на заканчэнне, вот я мне вот колькі гадоў таму я прачытаў вядомую кнігу Пясецкага «Запіскі афіцэра Чырвонай арміі». Это быў просто вот выбух мозга, як кажуць, і змена ўяўлення пра тое, што там адбывалася. Можна сказаць, што вот у выніку ў цябе атрымаецца вот, ну, не кажу, што нешта падобнае, а нешта вот у такім ключы. Ну, яно падобна, можа быць, таму, што сапраўды таксама дзённікі, сапраўды расказваецца іншая праўда, да, але ўсё ж такі я думаю, што яны важны перш за ўсё таму, што мы ведаем, ну, мы часта вось пра рэпрэсіі, мы нам дастаткова вядома менавіта з вуснаў ахвяр, так? І вось і мы разумеем, што яны так, яны маглі ненавідзець і сталінскі рэжым і ўсё астатні. Але калі мы чытаем менавіта пра гэта з вуснаў чалавека, які вось у сістэме быў у гэтай сістэме, і гэта таксама прысуд гэтай сістэмы, разумееце? Гэта ўсё ж такі іншае. Мне здаецца, што, ну, яны больш сур'ёзныя, яны сур'ёзныя. Яны там шмат разважанняў, менавіта пра камунізм, пра сталінізм, вельмі шмат вось такіх філасофскіх разважанняў. Гэта быў сапраўды дастаткова разумны чалавек, які, ну, вось бачыў, што адбываецца, і здаецца, ён не ён кажа праўду. Ну, я маю на ўвазе праўду вось пра тое, што ён так сапраўды так думаў, так лічыў. І, ну, ну, такім чынам, вот мне ўсё ж такі цікава, гэта будзе кніга, вот, ну, дзённік, груба кажучы, ці мастацкі твор на падставе дзённіка? Гэта не мастацкі твор, гэта ягоныя запісы, у якіх я раблю нейкія, ну, даказваю, што так і было, раблю нейкія свае заўвагі. Гэта ягоныя твор, які я, ну, фактычна стылёва апрацавала, расказала пра тых людзей, якіх мне давялося знайсці, пра іх лёсы, іх біяграфіі, вось менавіта пра тых, пра каго ён узгадвае. Вось. Такім чынам мы маем дакументальнае сведчанне таго, што адбывалася ў Беларусі ў 30-е, 40-е, магчыма нават 50-е гады, дзённікі афіцэра НКУС Ulibuy
Buy, заходьте, падтрымлівайце, замаўляйце такім чынам сабе кнігу, гісторыю трэба ведаць не з падручнікаў толькі, якія напісалі афіцыйныя гісторыкі, але і з першых вуснаў, з першых слоў людзей, якія рабілі гэтую гісторыю. Анастасія Зеленкова была ў нас у эфіры, Дзмітрый Лукашук працаваў для вас. Слухайце, глядзіце, у нас яшчэ сёння шмат цікавых эфіраў.